серці людей світло. Світло, якое зяє дагэтуль. Гэтае святло цемру разганяе, гэтае святло прыгажэйшае. Нехта адшукаў, нехта адшукае, гэтае святло найважнейшае. Абвяшчаем іншым гэту добрую навіну, любячы адзін аднаго і робячы ўчынкі міласэрнымі. А што гэта я тут чую? Жадаю радасці, любві. Былі такія словы? Былі, былі. Так, так. Спадабалася вам? У самы нечаканы час у фані паль ночу